Проект, аналогаў якому няма ў Беларусі. У Гомелі па суботах вучні 4-6 класаў гуляюць у баскетбол. Заяўкі на ўдзел у чэмпіянаце школьнай баскетбольнай лігі падалі больш як 50 устаноў адукацыі горада. Турнір доўгатэрміновы. Фінал, удзел у якім прымуць мацнейшыя каманды, у красавіку адбудзецца на галоўнай баскетбольнай пляцоўцы Гомеля. З падрабязнасцямі Максім Савін. Стваральнік лігі, абласная федэрацыя баскетбола пры актыўнай падтрымцы ўпраўлення спорту і турызму і галоўнага ўпраўлення адукацыі аблвыканкама. Мэта простая – прыцягнуць дзяцей да заняткаў спортам увогуле і баскетболам у прыватнасці. Ну і вядома ж селекцыя. Трэнеры дзіцяча-юнацкіх спортшкол сочаць за спаборніцтвамі. Нам хотелось бы отсмотреть перспективных детей не только для баскетбола, на самом деле, для всех игровых видов спорта, привлечь их, скажем так, затянуть в секции, значит, спортивные. И, ну, вообще, в принципе, как бы потихонечку приучать их к спортивной жизни. Школьныя настаўнікі фізкультуры ў турніры таксама бачаць шмат плюсаў выхавання каманднага духу, азарт і здаровая спартыўная канкурэнцыя. Да таго ж, зараз урокі фізкультуры для юных баскетбалістаў адны з самых любімых. Пакідаць мяч у кальцо дзеці часта прыходзяць і ў свабодны ад заняткаў час. Дзеці вучацца каманднай ігры, работаць вместе, сабраць каманду, ну, ізначальна, как бы, согласие дали в основном девчонки. Потом присоединились мальчишки. Хорошо, что этот чемпионат проводится совместно. То есть мальчики, девочки играют под общим счетом в одной общей команде. За лишнее мотивовать школьников не треба, яны живуть гэтыми спаборництвами. Рыхтуются до гульняў не меньше, чем профессийные спортсмены. Мы начали заниматься этой осенью. На чемпионат города хотели участвовать на нем. И мы стараемся как можно больше заниматься баскетболом по субботам, после уроков. Школьная баскетбольная лига – турнир долготерминовый. У гэтым головная задумка организаторам. Дети постоянно находятся в атмосфере спаборництва. Гульни проводятся каждую субботу на протягу нескольких месяцев. У каждой команде 12 удельников – 6 хлопчиков и 6 девчинок. Спочатку регулярный этап, на яким команды поделены на подгруппы, потом плей-офф у каждом районе города. Завершится все великим финалом у красавіку на паркете Гомельского палаца гульнявых видов спорту. И это так само добрая мотивация – сгулять на галоўнай баскетбольнай пляцоўцы горада перад поўнымі трыбунамі. Па планах арганізатараў, другі сезон школьнай баскетбольнай лігі будзе яшчэ больш маштабным і працягнецца ўвесь навучальны год. Максім Савін, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.